Новыя дэталі наконт пагоні ў Лідскім раёне дадалі аператыўнікі падраздзялення па барацьбе з незаконным абаротам наркотыкаў. Экспертыза рэчываў, якія выкідваў падазроны з салона машыны падчас уцёкаў, даказала, што акрамя пакета з насеннем маку, хлопец спрабаваў пазбавіцца і ад шпрыца з наркотыкам. Нагадаем, што лідскія аператыўнікі спрабавалі спыніць БМВ, кіроўцы якога падазравалі ў перавозцы наркотыкаў і рэчываў для іх прыгатавання. З асфальтных дарог ля вёскі Астроўля пагоня перамясцілася на лясныя. Калі хлопец зразумеў, што ўцячы не атрымаецца, ён кінуў машыну і пабег. Пасля затрымання высветлілася, што малады чалавек быў у стане наркатычнага ап'янення. Парушальнік ужо прыцягнуты да адказнасці па лініі ДАІ, а зараз у яго дачыненні распачата крымінальная справа. Впоследствии по ходу его движения был обнаружен шприц с наркотическим веществом. Это подтвердила экспертиза. По линии госавтоинспекции нарушитель, подозреваемый в совершении преступления, уже привлечен к административной ответственности. Его лишили права управления на 5 лет и оштрафовали на 120 базовых величин. Будет решен о привлечении к уголовной ответственности.